Лукашенко уцякае з Беларусі. Уцякае, эвакуюецца, называйце гэта як хочаце. Гэта не фантазіі. Сёння прайшла сустрэча з прэм'ерам Турчыным, і там чорным па белым падсвяцілі, што Лукашенко злятае ў працяглую камандзіроўку. Як разумееце, калі табе выставіла Украіна ультыматум, Украіна, прэзідэнт Зеленскі, перад такімі падзеямі проста так у працяглую камандзіроўку не злятаюць, а значыцца, наперадзе падзеі ў Беларусі. Я думаю, што варыянты вайны на тэрыторыі Беларусі. І Украіна мае права патрабаваць, каб прыбіралі рэтрансляторы, каб рэжым лукашэнкаўскі не забяспечваў ворага, Расійскую Федэрацыю, бензінам, дызельным палівам. Там жа ж многія прадпрыемствы проста працуюць на расійскі ВПК, саўдзельнікі ў вайне там і гэтак далей. Але, сябры, тут узнікае пытанне, а ці гатовая Украіна пазмагацца за беларускі плацдарм? Ці ёсць план, ці ёсць сілы і сродкі, ці гэта з кандачка, ці гэта вось варыянт, як з контрнаступам 23-го года, калі раздзьмулі пузыр медыйны, а ў выніку мы ведаем, што атрымалася. Мала што атрымалася тады. І калі грунтоўнага плану няма, то это проста катастрофа. Некалькі гадоў таму была абноўленая вайсковая дактрына так званай саюзнай дзяржавы, што ў выпадку нападу на Беларусь, так яны будуць трактаваць дзеянні Украіны. Яны могуць там збіраюцца ўжываць нават ядзерную зброю, там уводзіць кантынгенты, каб абараняць саюзную дзяржаву, там і гэтак далей. То бок, што плануюць зараз у Крэмлі? Увядзенне расійскіх кантынгентаў паўторнае у беларускі плацдарм. То бок Лукашенко здаў Беларусь Крамлю, мне здаецца, так выглядае сітуацыя. Всё, сам уцёк, беларусы пад ударам і поўны кантроль Крамля, расійскіх войскаў. А другое, што яны могуць скарыстаць гэтую сітуацыю для ядзернай эскалацыі па Ўкраіне ў першую чаргу, таму што Ўкраіна пачынае перамагаць у вайне. Адзіная карта, якая ў Пуціна засталася, ядзерная карта, паспрабаваць. Там яшчэ мабілізацыя, гэты ядзерны сцэнар, калі ім ужо няма чаго губляць, это таксама вялікая небяспека. Самая небяспечная сітуацыя з часоў існавання Рэспублікі Беларусь.